Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное спадарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Мы будем казаць пра падзеі, якія адбываліся з 12 по 18 студзеня 2025 года, и прапануюць наступныя 5 падзей. Першае, 17 студзеня гэта загінула на Донбассе Мария Зайцева. 15 студзеня визит президента Украины в Варшаву. 15 студзеня абвешчаны дамоўленасці о перемирии паміж Израилем и Хамасом. 12 студзеня другі тур президентских выборов в Хорватии. И 5-12 студзеня День памяти Евгена Кулика. 17 студзеня трагічная звестка, трагедия для всей белорусской нации. На Донбассе на наступны дзень пасля свайго дня народзінаў загінула 24-гадовая беларуска Мария Зайцева. Пра яе все беларусы даведаліся, калі карнікі Караева атакавалі людзей в крывавую неделю 9 жніўня 2020 года. Тады яна была паранена. Лікавалі яе спачатку в Менску, пасля в Чехии, где она атрымала статус. Але ж с пачаткам Великой войны в Украине яна поехала туды. Спачатку займалася ратаваннем людей, была медиком, а пасля зрабілася снайпером. Бо не глядзячы на тое, што яна была паміж тых сотен тысяч беларусаў, якіх просто скалечыла вот эта лукашэнкаўская банда, яна не змірылася. И, конечно, вельмі горка и вельмі жахліва тое, што беларуска, якая нарадзілася уже в 3-м тысячагоддзі, яна так рано загінула и так мало прожила. Это страшная трагедия для всех, асабліва калі улічыць, што тая банда, якая знішае беларускі народ, якая вот моладзі беларускай не дазваляе жыць уся на бацькаўшчыне, яна сёння проводит чарговы выбарчы фарс. Этот выбарчы фарс вельмі небяспечны, он будет уже праз тыдзень, 26 студзеня, потому что відавочна, что гэтым выбарчым фарсам Москва проводит падрыхтоўку до войны и закладается хоть и незаконная, а лишь юридичная база для мобилизации белорусов на гэтую войну. Мария Зайцева теперь уже в небесах, в небесной Беларуси. И она загинула в бою с нашими одвечными ворогами, российскими империалистами в Украине, где громадяне Беларуси изгои. Але ж яна шчыра змагалась за Беларусь. Она дае спадзеў всем беларусам на тое, что калісьці все-таки в Беларуси будет справедливость, в Беларуси будет беларуская ўлада. Бо гэта таксама фантастычна, што дзяўчына, якая народжана была уже падчас лукашэнкаўскай диктатуры, жахлівай антибеларускай, прыязджае в Менск 9 жніўня за тое, каб змагацца за правы беларускай нацыі. Бо беларуская нацыя не мае права выбіраць уладу уже амаль што 30 гадоў. Зараз на Захадзе гендер. На вялікі жаль, это четко разумеют спецслужбы Лукашенко и Лубянка, рыхтуют отповедные кадры уже под эту программу. Але в Беларуси завсёды была павага да жанчын, дзяўчат, и завсёды были героини. Магчыма, вот эта траурная дата 17 студзеня будзе в будучым днем беларускай героини. Бо папярэднікамі Марии Зайцевой были и удзельніцы барацьбы в 20-м стагоддзі, а там вельмі шмат гераічных жанчын, я могу назваць шмат прозвішчаў, абмежуюсь толькі геніальнай Ларісай Геніуш, якая не здалася савецкай акупацыйнай уладзе. Гэта удзельніцы паўстанняў 19 стагоддзя, тут в першую чаргу трэба казаць пра Эмілію Плятэр. Гэта барацьба за беларускую зямлю с рознымі захопнікамі. Там вельмі шмат гераінь, тым ліку і князёўны,
Ну, натуральна, небесная патронка Беларусі Ефрасінія Полацкая. Бо беларусы – гэта вельмі моцная нацыя. І нягледзячы на той боль, што забілі Марію Зайцеву, у нас все-таки мусіць быць прага адпомсціць, і помста гэта павінна быць в тым, што в Беларусі павінна быць не лукашэнкаўская банда, якая праводзіць чарговы выбарчы фарс, а беларуская ўлада. Тады б такіх трагедій, в якіх жыве сёння беларуская моладзь і весь беларускі народ, просто бы не было. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вельмі прашу падтрымаць YouTube-канал Вячеслава Сіўчыка. Апошні выпуск было уже больш 2000 з паловай праглядаў, шмат каментароў. Вельмі прашу, хто меня зараз чуе, хто падзяляе тыя каштоўнасці беларускія, якія былі практычна адвечныя, якія я прапагандую. Калі ласка, распаўсюджыце інфармацыю аб тым, што такі YouTube-канал ёсць, каментуйце, задавайце пытанні. І вельмі прашу аказвайце фінансавую дапамогу, бо яна вельмі патрэбная. Давайце разам. В той час, калі знішаюць Белсат, калі знішаюць іншыя інфармацыйныя структуры, якія былі закладзены яшчэ в той час, калі мы вялі барацьбу в Беларусі з лукашэнкаўскай бандай, ствараць незалежныя крыніцы інфармацыі. Бо толькі праўда можа знесці гэты злачынны рэжым Лукашэнкі. Свой да свайго па свае. Другая падзея – гэта тое, што 15 студзеня пачалася прэзідэнцкая кампанія в Польшы, і туды скіраваўся прэзідэнт Украины Владимир Зеленский. Это был вельмі неудалый визит, потому что я хотел бы нагадать, что Зеленский проводит такую политику, что он умудрился за вот гэтые страшные, амаль что 3 годы Великой войны з имперской Россией сапсаваць адносіны практычна со всеми своими суседзямі. Пачынаў он гэта з беларусаў, калі размаўляючы з Лукашэнкам пачвары, адначасна ён абвінавачваў беларусаў, паняволены народ в том, што яны спяць і займаецеся сваім рэферэндумам. Быццам рэферэндумы, которые проводит Москва на оккупованных территориях, чымсьці адрозніваюцца ад тых незаконных рэферэндумаў, которые адбываюцца в Беларусі. Визит был вельмі неудалый, потому что в траўні прэзідэнцкія выборы. Тут два асноўных кандидата. Гэта ад сённяшняй улады мэр Варшавы и беспартийный кандидат от ПИСа. Владимир Зеленский в открытую падтрымаў кандидата от ПО. Вось. І гэта вельмі цяжка, і гэта вельмі кепска, в першую чаргу для Украины, потому что выкликало уже обурение. Давал интервью былы прем'єр-міністр Моравецкі, які вельмі шмат што зрабіў для Украины в 2022 годзе, калі быў прэм'ер-міністрам і пасля. Вось. І гэта вельмі небяспечна, потому что і так большасць грамадзян Польшы па апошніх соцапытанняў завязвалі пытанне о інтэграцыі Украины в еўрапейскія структуры с наладжваннем мерапрыемстваў по страшнай валынскай трагедіі, якая адбывалась з другой светлай вайны, якую вельмі моцна выкарыстоўваюць Лубянка для того, каб растварыць братнія народы, потому что і палякі, і украінцы, натуральна, братнія народы, і зараз пагражаюць расійскі імперыялізм не толькі ў Украіне, але ж таксама і Польшы. Гэта все вельмі кепска. Я вельмі спадзяюся, што в Польше отбудутся нормальные выборы, и кто бы ни был бы обраны президентом Польши, и он будет ставиться до войны, якая отбывается зараз, жахливой войны, агрессии России в Украине, сыходишь именно это с того, что именно это сёння имперская Москва погрожая всем народам нашего региона. И вельмі кепска тое, что президент Украины последовно чамусьці трапляет в предвыборчей кампании. Я хотел бы нагадать, что уже 20 студеня будет инаугурация Дональда Трампа. Вельмі неудало Зеленский провел и кампанию президентскую в Злученых Штатах Америки, практично падтрымаўшы кандидата от демократичной партии.
што выклікала нават пратэсты рэспубліканскай партіі. Я думаю, што гэта таксама будзе мець пэўны адбітак, гэта вельмі недобра для Украіны. І гэта ёсць прыклад для беларусаў. Мне вельмі агідна чытаць, калі беларусы, паддаўшыся нейкай прапагандзе, пачынаюць займаць нейкую пазіцыю па выбарах в тых ці іншых краінах. Прадстаўнікі нацыі, якія ўжо 30 гадоў не маюць аніякіх правоў па абранню ўладаў. Каго вам даюць, тое і атрымліваецца. А асноўнае права беларускага народу выбіраць уладу, яно забрана яшчэ лістападаўскім переваротам 96-го года. Таму просто закликал бы белорусов думать не только про себя, какие они разумные, а так само про белорусские национальные интересы и спробовать в часы конфронтации в разных краинах не займать идиотских позиций, выкликанные политикой, их внутренней политикой и выборами в той ці іншай краине. Вельмі добра, что еще в краинах, в адрозненне от Беларуси, отбываются выборы. Наступная падзея, яна была дастаткова нечакана. 15 студзеня вечарам пад ціскам амерыканцаў было абвешчана, што ёсць дамоўленасць о перемирии паміж Ізраілем і Хамасам. Праз двое сутак 17 студзеня прэм'ер-міністр Натаньяху Ізраіля гэта прадубліраваў. В прынцыпе, гэтае перемирие якраз тлумачыцца вот тым ціскам з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, дзе аб'ядналіся і Байден, які сыходзіць, і уже прадстаўнікі адміністрацыі Трампа, які прыходзяць, так, бо дэкларавана практычна абодвумі прэзідэнтамі тое, што все-таки вайну на Блізкім Сходзе трэба спыніць. Блізкі Сход — гэта адна з тых кропак в свеце, якая ёсць проста парахавой бочкай, адкуль можа пачацца Трэцяя сусветная вайна. Абвастрылась там стратэгічная сітуацыя пасля апошніх падзеяў в Сірыі, бо цалкам магчыма, што уже не только тэрарыстычныя арганізацыі типа Хамас, типа хусіды йеменскія, типа Хезболлы в Ливане, але ж і дзяржава в Сірыі может праводзіць агрэсіўную антиізраільскую политику в вельмі близкой перспективе, бо сирийской владе только треба разобраться с курдами и с представниками конфессийных меньшинств, в том лику и христианами, яких там в Сирии засталось не так шмат. Ну, хотел бы нагадать, что не глядя на всю эту эйфорию, по апошніх падзеях в Сирии, там вельмі добра, что палітвязні вышли з турмаў. Между іншым, были там палітвязні христиане, бо и режим Асада был не з тых режимов, которые падтрымліваюць христианство. Так вот, все-таки я звернул бы увагу, что во ўрадзе уже теперь дастаткова шмат прадстаўнікоў замежных краінаў, в тым ліку европейские краіны. И это все люди, якіх абвінавачвалі зусім недавно в терроризме, и которые перестали быть представниками террористичных структур по вельмі простой причине, что они стали уладой в Сирии. Тому вот гэтая дамоўленасць, калі восстанавливается контроль Хамаса над сектором Газа, вот, яна зноў-таки гэтая дамоўленасць стратэгічна ничего не вырашыць, это просто откладание на больш доўгі тэрмін вот этого страшного конфликта, спробы экстремистских организаций просто знішчыць державу Израиль. Добра, что по этому пагадненню павінны быць вызвалены закладнікай, але ж адначасна той же Хамас атрымает некалькі тысяч своих боевиков, которые зноў-таки будут готовы в любой момент атаковать Израиль. Гэта, еще раз подкреслю, на мой погляд, перемирие, это просто пауза, это откладание на пэўны час наступных вайсковых дзеянняў, якія, на мой погляд, просто непазбежныя в этом страшно выбуханебяспечным регионе, якім з'яўляецца Близкий Сход. Еще раз нагадаю то, что казал не в одной передаче, и над самим існаваннем державы Израиль в ближайшей перспективе
узнікаюць вельмі сур'ёзныя выклікі, якіх раней проста не было. Бо так уладкаваныя змены в свеце ці деградацыя пэўных частак нашего чалавецтва. Бо наперадзе, на вялікі жаль, дастаткова жорсткія падзеі, і паглядзім, як будуць яшчэ выконвацца гэтыя перемир'я, як это все будзе зроблена, бо террористы все равно застанутся террористами. И погрозы есть як на региональном уровне, так и то, что гэтые войсковые деяния, яны в любой момент так само могут запалить весь свет и привести до Третьей светной войны. Четвертая подея, я думаю, я досить коротко про ее скажу, это другий тур президентских выборов в Хорватии. Там Зоран Миланович перамог, і все про гэта ведалі, тому што в першым туры ён атрымала амаль што 50%, у другім туры ён атрымала амаль што 3/4 галасоў выбаршчыкаў. Разгром практычна апанента. Ён сацыял-дэмакрат. Што тут трэба было падкрэсліць? То, што его вінавачваюць тым, што ён прарасійскі палітык, ён гэта адмаўляе, ён заяўляе, што ён не прарасійскі, ён проста не хоча, каб Хорватию вцягнули в небяспечную вельмі войну. Для нас Хорватия вельмі цікавая краіна. Беларускі народ, он вельмі мудры, і он вельмі моцны. Таму што яшчэ зусім недавно, калі пачыналась першая імперыялістычная вайна, яна пачыналася з таго, што нацыяналіст сербскі Гаврила Принцип забіў Фердинанда, спадчынніка Австро-Венгерской империи, и он стрелял за всех паўднёвых славянаў, и за сербов, и хорватов, и боснийцев. Калі б ён даведался, что праз стагоддзя, меньшым стагоддзя будут жахливые братазабойчыя войны паміж хорватами, сербами и мусульманами, я не знаю, что бы он робил. И он про такое не думал. Беларусь заўсёды была шматканфесійная. Я хотел бы нагадать, что хрост мы атрымалі яшчэ в 10 стагоддзі, калі не было падзелена хрысціянства на каталіцтва і праваславие. Гэты хрост пасля зрабіўся праваслаўным, а в 14 стагоддзі в основном поляки в часы Егайла и Витата хрестили в католицизм Литву. И Европа жила, як и Балканы, в той час, калі конфессия вельмі шмат што вызначала. Это были бесконцыя войны, грамадзянскія войны. Поглядите на Францию, Германию. Белорусский народ оказался таким моцны, что белорусы есть и православные, и католики, и протестанты. И что бы ни робили поза межамі Беларусі, беларускі народ застаўся. На Балканах было крыху по-іншаму. Тут яшчэ трэба адметіць пэўную і трагічную ролю президента Хорватии Зорана Милановича, тому что была цудоўнейшая ідэя президента Польши Анджея Дуды об Трохмор'е. Размова шла про АБЦ, Адриатика, Балтика, Черное море. Про державы и народы, которые абсолютно маюць агульныя інтарэсы, каб не было Трэцяй сусветнай вайны, каб не было расійскай экспансіі імперскай, каб не было навязвання тых эксперыментаў, якія запанавалі в заходняй Европе. Першае такое сур'ёзнае мерапрыемства якраз было праведзена в Хорватии, бо был правы президент, але пасля пришел до ўлады сацыял-дэмакрат, практычна вся гэтая конструкция АБЦ уже рухнула. И гэта вельмі кепска. Таксама хотел бы отзначить, что в католицкой Хорватии это была одна из первых сходнеевропейских краін, где уже в якости законов и однополые шлюбы узаконены, и где прасоўванне тых наративов и, як я кажу, экспериментальных рэчаў, звязанных с неабальшавізмам в Европе.
Так само вельмі шкада. Харваты, між іншым, як і сербы, яны вельмі нагадваюць па многіх аспектах беларусаў. Пра гэта таксама не трэба забывацца. Ну і зараз это все наогул робіцца вельмі небяспечна, таму што апошнія, напрыклад, рашэнні літаральна 10 дзён таму назад в Ватикане дазволілі ксяндзоў, которые геі. Хаця по великому рахунку нічога не змянілася, таму што для того, каб быць ксяндзом, трэба не мець сексуальных уже адносінаў, калі ты робішся ксяндзом. Але ж сам вот гэтая дрейф под ціскам прапаганды, под ціскам того, што нароблена за апошнія некалькі дзесяткаў гадоў в заходняй Европе, ён вельмі кепскі, бо Харватія, нягледзячы той, што каталіцкая краіна, яна, як практычна все еўрапейскія краіны, мае все больш і больш безбожнікаў, асабліва паміж моладзі. Вось, таму такія развагі на фоне другого тура прэзідэнцкіх выбараў в Харватии. Віншую харватскі народ, што ў них яшчэ выбары ёсць, бо беларускі народ, як вы все ведаеце, даўным-даўно пазбаўлены права выбіраць уладу свой да свайго па свае. Шаноўныя сябры, 26 студзеня чарговы выбарчы фарс, які праводзіць злачынны рэжым Александра Лукашэнкі. В Варшаве, где замежжа, где диаспора, якая цалкам пазбаўлена права нават удзельнічаць у выбарчым фарсе, адбудзецца некалькі вулічных мерапрыемстваў, на якіх я запрашаю беларусаў. Спачатку так званыя аб'яднаныя дэмакратычныя сілы а 12 гадзіны збіраюцца на пляцы Трох Крыжоў, каб прайсці праз помнік Каперніка да пляца Замкового, где в 13:15 пачнецца мітинг. А по заканчэнні его в 14:30 на пляцы Железной Брамы каля помніка Тадеуша Касцюшкі распачнецца акцыя, якая праводзіць Вольная Беларусь, якую ачолівае Зенон Пазняк. Запрашаю беларусаў браць сцягі і прыходзіць на гэтыя акцыі, бо мы не маем права маўчаць, калі спрабуюць знішчыць наш беларускі народ. І вот знішчаюць, в тым ліку і гэтымі ганебнымі выбарчымі фарсамі. Свой да свайго па свае. Ну і апошняя падзея, это 12 студзеня, это дзень памяці Евгена Куліка, беларускага мастака, якого мы заўсёды будзем памятаць як удзельніка антикамуністычных суполак беларускіх. Менавіта в его майстэрні збіраліся беларусы, вольныя беларусы, нават в часы савецкай акупацыі. І, натуральна, гэта ёсць аўтар эталона беларускага герба. Того герба, які быў афіцыйна дзяржаўны з 91 по 95 год, бо пачвара Лукашенка, на вялікі жаль, сістэмна знішчаюць Беларусь, і таму гэты герб, як і сцяг, чырвона-белы сцяг, практычна сёння забаронены в Беларусі, нягледзячы на тое, што беларусы, конечно, имели права заўсёды на свае нацыянальныя сімвалы, і калісьці гэта будуць сімвалы беларускай дзяржавы. Мы памятаем пра Евгена Куліка, які быў сапраўдным беларускім нацыяналістам, які сапраўды вельмі шмат што зрабіў для беларускай нацыі. Таксама на тыдні был дзень памяці Леоніда Ілліча, нашего коллеги, знакамітого беларускага мовазнаўца, які змагаўся за беларускую мову уже в часы лукашэнкаўскай дыктатуры. Таксама прыгадайце светлого чалавека, професора Леоніда Ілліча, бо Беларусь, яна моцная. І беларуская нацыя – это тыя беларусы, якія сёння жывуць в свеце і в першую чаргу на беларускай зямлі. Это беларусы, якія в небеснай Беларусі, і тыя беларусы, якія еще народзяцца. Верым гэта, бо Беларусь жыла, жыве і будзе жыць. Жыве Беларусь!